Было гэта вельмі даўно. У тыя часы, калі на пухнатых аблоках спалі белыя лебедзі. Так, выдатныя, нібы анёлы, белыя лебедзі лёталі па небе і ніколі не садзіліся на зямлю. Яны жылі толькі нябесным жыццём і разумелі мову сонца. Іх не вабіла ў той час шэранькая і зніжавелая зямля. А сонца думала інакш. Яно любіла зямлю і хацела бачыць яе квітнеючай планетай. Вось і абрала яно сярод усіх птушак самых добрых і разумных лебедзяў і паслала іх на зямлю. «Я жадаю, — сказала сонца, — каб зямля стала квітнеючай планетай, каб увесь сусвет любаваўся і захапляўся яе прыгажосцю, і каб вы, мае дарагія, стварылі на ёй такі цуд». З гэтымі словамі сонца асвяціла душы лебедзяў залатымі праменьчыкамі сілы кахання. І лебедзі паляцелі на зямлю, каб зрабіць яе цудоўнай жывой планетай. Шмат гадоў працавалі белыя птушкі і ўдыхалі ў кожны кавалачак зямлі каханне і прыгажосць. І зямля расквітнела. На ёй з'явіліся сінія моры і акіяны, высокія горы з беласнежнымі вяршынямі, зялёныя пушчы і дубровы, а ўсе паляны пакрыліся мільёнамі дзіўных разнакаляровых кветак. З тых часоў наша планета цешыць свет сваёй казачнай прыгажосцю, а белыя лебедзі больш не жывуць на аблоках. Яны зразумелі, што лепшай хаты, чым зямля, у іх не можа быць. Но што ж стала з тымі, самымі першымі лебядзямі, з дапамогай якіх зямля ператварылася ў такі цуд сусвету? Яны аблюбавалі для сябе выдатныя краёчкі, якія сталі для іх самымі дарагімі і роднымі. Малодшая з лебедзяў, велічная і спакойная прыгажуня, пасялілася ў краі блакітных азёр і звілістых рэк. Рэкі і азёры тут чыстыя і халаднаватыя. З раніцы да вечару усе сады, паркі, лясы напаўняюцца звонкімі птушынымі галасамі, а ўначы яркія зоркі красуюцца ў люстэрках незлічоных азёр. Вось так і жыве гордая і сціплая белая лебедзь у сваім любым краю. А сонца кожны дзень з любоўю глядзіць на яе і называе вельмі ласкава і трапятліва: «Моя дарагая беларусачка».